Гром з яснага неба. Лукашенко пачуў крамольную думку. Сельская гаспадарка можа быць прыбытковым бізнесам. Няўжо так можна было? І хто цяпер адкажа за тое, што больш за 30 гадоў ён нашы грошы, як Бураціна, проста закопваў зямлю, замест таго, каб зарабляць. Лукашенко асабіста прыляцеў паглядзець на гэты цуд. Мне говорят, что это перспектива вообще сельского хозяйства в стране. Галоўны аграрый краіны хацеў на ўласныя вочы пабачыць гаспадарку, дзе каровы даюць малако і грошы. Агробизнес такого типа, где корова сама себе инвестор. Мы зарабатываем деньги сами, вкладываем и за счет этого растем. Дзяржаўныя гаспадаркі на датацыях, а тут раптам самі зарабляем. Это будущее, точно. Да, это будущее. Лукашенко адразу пачаў выпытваць у дырэктара Белінтэргену, доктара біялагічных навук Івана Кыса, у чым жа сакрэт. Но в чем же изюминка, в чем? Аказалася, ніякага сакрэту няма. Фундаментальные вещи, они для всех общие. Кормить, а изюминка... Лукашенко працягнуў калупаць. Важно получить очень ценного бычка методом трансплантации эмбрионов. Тады растлумачыць паспрабаваў доктар медычных навук, намеснік старшыні ВНС Александр Косінец. Хороший хозяин, и надо делать так, как делает он. Але ж добрым гаспадаром можа быць толькі сам правадыр. Таму пошукі таямнічага чынніку працягнуліся. Ты ничего нового пока не сказал. А тут нового ничего нет. Но в чем изюминка этого хозяйства? Не дамогшыся адказу ад дактароў навук, Лукашенко пачаў пытаць кандыдата медычных навук, старшыню прэзідыума Акадэміі навук Уладзіміра Караніка. Ты в чем видишь вот какую-то изюминку, будущее для сельского хозяйства? Ну, здесь мы сейчас изучаем рационы всех, Короче, производителей. будущего ты пока не видишь. Вижу. Это создание племенного ядра. Тады Лукашенко запытаўся ў чалавека без навуковых ступеняў, раней заатэхніка, а цяпер міністра сельскай гаспадаркі Юрыя Горлава. Юрий Николаевич, а вы как думаете? Берем бычка, оцениваем его по геномной оценке. У нас есть молекулярные лаборатории, которые позволяют это делать. І тут спахмурнелы Лукашенко пабачыў яе. Ну так в чем же будущее сельского хозяйства? Сяброўка маладосці, яшчэ з часу саўгасу гарадзец, Надзея Каткавец. Ейнае тлумачэнне ён заўсёды разумеў. Александр Ильич, уважаемый, чтобы серьезно шагнуть вперед, две составляющих добавляет корма и добавляет генетика. Добры гаспадар, якасныя кармы, правільныя рацыёны, трансплантацыя эмбрыёнаў, племянное ядро, геномная ацэнка ў малекулярных лабараторыях. Гэта не сакрэт, а звычайныя сучасныя тэхналогіі жывёлагадоўлі, якія ва ўсім свеце выкарыстоўваюць дзеля прыбытку. Лукашенко пабачыў гэта на ўласныя вочы і 5 разоў пачуў ад спецыялістаў, але ўсё роўна не зразумеў. В общем, никакой тут исключительной изюминки я не вижу, хотя я на это надеялся. Гэта значыць, што па-ранейшаму не зямля нам будзе прыносіць прыбытак, а нашыя грошы Лукашенко будзе гнаіць у зямлі. Поле чудес в стране дураков. А як вы думаеце, колькі яшчэ гадоў Рыгоравіч будзе шукаць изюмінку, якую ўвесь свет ужо даўно ведае? Калі б вам далі пакіраваць сельскай гаспадаркай Беларусі, што б вы змянілі ў першую чаргу? Пішыце ў каментарах, мы іх чытаем. Калі каго і адзначаць у год жанчыны, дык гэта яе. Маці 4 дзяцей, адзін з якіх Лукашэнкаў у прамым сэнсе. Жанчына, якая на 100% выкарыстала кожны шанец, які давала ёй жыццё. Лучшей работы нет, чем здесь. Ни президентами, ни... Я могу сравнивать. Цікава, ці ўяўляла сабе некалі бухгалтарка калгасу «Ленінскі шлях», што зробіцца другім чалавекам у міністэрстве, што будзе працаваць у Маскве, абароніць кандыдацкую дысертацыю і будзе тлумачыць Лукашэнку рэчы, якія яе былы калгасны шэф не будзе ў стане зразумець. Надзея Каткавец скончыла горадскую сельгасакадэмію, дзе так блізка пазнаёмілася з Лукашэнкам, што ён запрасіў яе да сябе на працу ў калгас-гарадзец Шклоўскага раёну. Я всю жизнь проработала в экономике сельского хозяйства. Працавала і дзяцей нараджала. Адзін з сыноў, як заўважылі мясцовыя, быў дзіўна падобны на Лукашэнку. У вёсцы яго празвалі Лукашкам. Усе 4 ейныя сыны пайшлі ў сельскую гаспадарку. Вядомасць здабыў толькі малодшы, які ў нецвярозым стане ў Мінску збіў чалавека на смерць, за што атрымаў 4 гады хіміі.
Калі Лукашенко зрабіўся прэзідэнтам, адразу перавёў надзею ў Мінск у кіраўніцтва справамі прэзідэнта. А ў 2003 годзе прызначыў яе ажно намесніцу міністра сельскай гаспадаркі і харчавання. Корова сегодня, телочка родилась, она коровой стала через 2,5 года. Полгода ее раздаивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой телки нетеля сделать наконец корову. Ну всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Так же и корову. Дзякуючы шматлікім прэс-канферэнцыям Каткавец зрабілася настолькі папулярную, што Лукашенко адправіў яе скараць Москву. Это не что-то такое, где мне бы лично хотелось, скажем, там порисоваться. Яна працавала ў дэпартаменце аграпрамысловай палітыкі Еўразійскай эканамічнай камісіі. А это уже так. Цена доллара на рынке, это хаотически сложенная цена, в зависимости, видимо, от спроса. Есть спрос на эту картошку. А пасля вярнулася на радзіму, дзе працавала намесніцу дырэктара беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі, дзе сярэдні заробак складаў $25 000. Биотехнологии меня не касались, я там не знаю, не понимаю, там другие руководили. А якая ў Каткавец пенсія? Шмат хто пазайздросціць. Яна магла б жыць і цешыцца з 9 унукаў, але пайшла ў навуку. Что мне кажется уникальным в наших белорусских женщинах, так это умение одновременно и доить корову, и писать диссертацию. Правда, я ничего не путаю? Ничего. 65-гадовая Надзея Каткавец абараніла кандыдацкую дысертацыю пра механізмы дзяржаўнага рэгулявання аграпрамысловай вытворчасці. Я решила, что мне надо это сделать, все систематизировать и положить в документ. І цяпер кандыдатка эканамічных навук вучыць проста эканаміста Лукашенку. Через осеменение за 20 лет вывели фактически новую, чистопородную. Это мы научились делать. А вот генетика,